Ягоны бацька, Аўгуст II, аддаў Пятру I за каралеўскую карону свабоду. Свабоду уласнага выбару і дзяржаўнай палітыкі. Так нашае гаспадарства апынулася ў залежнасці ад волі расійскіх уладароў. Што чакае Рэч Паспалітую цяпер пры новым манарху? Можна яго назваць кароль-дэкарацыя, дэкаратыўны кароль, стаўленнік Расіі, абыякавы да краіны, каролём якой ён стаў, праводзіў эпікурэйскае жыццё, балы, паляванні і абыякавасць да гэтай краіны, которой каралём ён з'яўляецца, да Рэчы Паспалітай. Нягледзячы на тое, што каралю і вялікіму князю Аўгусту II доўгія языкі прыпісвалі мноства дзяцей, законны сын у яго быў толькі адзін – Фрыдрых Аўгуст. Нарадзіўся ён у Дрэздане ў 1696 годзе. Апеквалася ім маці, хрысціяна Эбергардына. Бацька быў надта заняты, бо вольны час з большай ахвотай прысвячаў новым палюбоўным прыгодам, чым выхаванню сына. Бацькі бачылі будучыні хлопчыка па-рознаму. Шчырая лютэранка, хрысціяна, планавала мець Фрыдрыха Аўгуста абаронцам пратэстанцкай Саксоніі. Бацька жадаў перадаць сыну сталец Рэчы Паспалітай. Але для гэтага патрэбна было перахрысціць сына ў каталіцтва. Нібы для знаёмства сына з Пятром I Аўгуст забірае хлопчыка ў маці і выпраўляе яго ў падарожжа па Еўропе пад наглядам братоў-езуітаў. Тыя выдатна ведалі сваю справу. Неўзабаве 16-гадовы каралевіч публічна абвяшчае аб прыняцці новай веры. Цяпер малады Фрыдрых Аўгуст мае ўсе падставы, каб у будучыні прэтэндаваць на сталец Рэчы Паспалітай. І бацькоўскі клопат меў плён. Пасля смерці Аўгуста II паміж Францыяй з аднаго і Расіяй, Аўстрыяй і Саксоніяй з другога боку разгарэлася сапраўдная вайна за тое, хто будзе новым каралём і вялікім князем. Ім аказаўся якраз Фрыдрых Аўгуст. Пятага кастрычніка 1733 года ў вёсцы Камень, што недалёка ад Варшавы, пад аховай расійскага войска нешматлікія выбаршчыкі абвесцілі Фрыдрыха Аўгуста новым каралём, насуперак абранаму месяцам раней Станіславу Ляшчынскаму. 17 студзеня 1734 года у Кракаве адбылася каранацыя Аўгуста III. Як мы памятаем, на трон Аўгуст III узышоў дзякуючы расійскім і аўстрыйскім штыхам. А расійскія войскі зноў і зноў заходзілі на тэрыторыю нашай дзяржавы, не атрымліваючы ніякіх дазволаў сойму. Як пісаў у сваіх дэпешах адзін тагачасны царскі генерал, присутствие наших солдат придает соответствующее направление мыслям здешних жителей. Так, у тае часы Рэч Паспалітая ўжо давно не з'яўлялася самастойным гульцом на еўрапейскім полі і не была ў стане вызначаць нават уласны лёс. У вялікай ступені таму паспрыяў Аўгуст II, атрымаўшы карону з дапамогай расійскага войска. Вельмі хутка ён стаў цалкам залежным ад волі цара. Выглядала на тое, што такі ж лёс чакаў і новага Саса. Новы кароль нават не імкнуўся унікаць у дзяржаўныя справы, ды і ўвогуле стараўся як мага радзей наведвацца ў Рэч Паспалітую, бавячы час у роднай Саксоніі. Толькі пры вялікай неабходнасці кароль і вялікі князь рабіў ласку наведацца да сваіх падданых. Затое манарх вельмі любіў паляванні, дзеля гэтага нават прыязджаў пад Берасце ў Белавежскую пушчу. Акрамя таго, Аўгуст III праславіўся сваёй прыхільнасцю да раскошы. Напрыклад, на абед у каралеўскім палацы падавалася не менш за 20 страваў. Тады ж сярод шляхты пайшло выслоўе: «Я сёння еў, як кароль польскі». А яшчэ казалі так: «Пры каралі Сасе еш, пі і распускай пас». Безумоўна,
Усё гэта сведчыць пра тое, што шляхта ў сваёй большасці была задаволена жыццём. Развівалася гаспадарка, доўгі час не было войнаў, а на тое, што дзяржава з-за слабасці каралеўскай улады не рухалася наперад, ніхто ўжо асабліва не зважаў. Але вядома, той, хто стаіць на месцы, урэшце рэшт аказваецца ззаду. Кажуць, пры ім было доўгае жыццё краіны без войнаў. Хоць нешта станоўча спрабуюць знайсці ў ягоным кіраванні, але гэта было спакойнае жыццё без развіцця. Это была стагнацыя, крызіс у феадальнай адсталасці. Ён нічога не зрабіў, каб краіну нашу развіваць. Нягледзячы на шматлікія спробы за 30 гадоў панавання Аўгуста III, не было прынята ніводнага новага закону. А пастаянныя зрывы соймаў, да чаго часта прыкладалі руку расійскія і прускія амбасадары, прыводзяць да таго, што ўсе неабходныя рашэнні прымаюцца на павятовым узроўні. Калі вы будете хадзіць па залях славутай дрэздэнскай карціннай галерэі, калі ласка, узгадайце тое, што творы для гэтай калекцыі Аўгуст III збіраў па ўсёй Европе за грошы нашых з вами продкаў. На добры лад усім нашчадкам жыхароў Рэчы Паспалітай трэба зрабіць у дрэздэнскую карцінную галерэю бясплатны ўваход. Варта адзначыць, што спробы нешта змяніць у гаспадарстве былі. Род чартарэйскіх, што былі ў фаворы караля, імкнуўся правесці пэўныя рэформы, каб абмежаваць магнацкую алігархію. Але ўсе тыя спробы аказаліся марнымі. У выніку доўгае панаванне другога Саса прывяло да таго, што лёс Рэчы Паспалітай вырашалі іншыя дзяржавы, а найперш Расія. Хоць пры Аўгусце III наш край не станавіўся тэатрам ваенных дзеянняў, унутры краіны панавала бязладдзе. Заняпад Рэчы Паспалітай працягваўся. Увогуле кіраванне саксонскай дынастыі пры Сасах, як кажуць палякі, негатыўна ацэньваецца ў гістарыяграфіі, у першую чаргу ў гістарыяграфіі польскай. Менавіта пры гэтай дынастыі выразна праявіўся падзел жыхароў Рэчы Паспалітай на две расы. Там жывуць нібы дзве расы людзей. Добра адкормленыя, добра збудаваныя, добра апранутыя шляхцюкі, у целе мажныя, высокія і змарнелыя, худыя, шчарнелыя сяляне. То есть коштам бязлітаснай эксплуатацыі, выціскання апошніх сокаў сялянаў, гэтыя шляхцюкі маглі добра харчавацца. То есть гэта таксама вынікі панавання саксонскай дынастыі.